Прывітанне, шаноўнае, прывітанне. Усім, як кажуць, бабра. Акрамя сіманян, калі што. Так, трошки тут з наладамі ваюю, але цалкам. Прывітанне зноўку, добрай раніцы ўсім. Сёння я пачаў трошкі раней, таму што ў мяне, як заўсёды, справы пасля абеду, ці да абеду. Вось, таму мы сёння пачнем. І прыгадаю, што ўчора мы выканалі заданне, якое назвалася сайт-сір. Так, яно датычылася адведання ўсіх гарадоў Скандынавіі. Таксама мы выканалі заданне, якое называлася, не задание, а дасягненне, якое называлася Скания Траклава. Гэта была простая дастаўка цягачоў Скания. Вось, спадзяюся, што сёння мы яшчэ выканаем і Volvo Траклава, тое самае толькі пра цягачоў Volvo. Вось, і што? Ну і трошкі паездзім. Сёння я таксама хачу трохі пагуляць у World of Tanks, трошкі пазней, так, з перарывам ва ўчарашні стрым, які доўжыўся ажно 3 гадзіны 47 хвілінаў. Ён паказаў, што я яшчэ не гатовы так доўга стрыміць, то бок будзем рабіць такія, мажліва, хутчэй за ўсё, трансляцыі па 2 гадзіны. Вось, гэта значыцца, што для Евротрак сімулятара мы папросту будзем выконваць адно ці два максімальна заданні. Вось, і на гэтым скончваць на адзін дзень. Вось, мы спыніліся на паліўнай станцыі, калі я не памыляюся, акурат перад выездам з Расіі у Літву, бо нам трэба заехаць у Клайпеду, а потым уже весці груз у Вэнспілс. Вось, сёння знайшоў новую падборку музыкі для вас, так? Ну, конечно, не только для вас, але і для сябе. Вось, спадзяюся, нам спадабаецца. Мне спадабалася адразу. Вось, паглядзім, што там будзе ў сярэдзіне, ў канцы і гэтак далей. Вось, калі што, пішыце, што громка, ці наадварот зрабіць гучней, ці цішэй. Вось, такім чынам мы ўжо крочым, мы ўжо едзем. Вось, пішыце каментары, ставце падабайкі. Skręć w prawo. Пакуль не забыўся, у нас ужо скапілася даволі шмат грошай на 1,2 мільёны. Вось, а гэта азначае, што мы не толькі зможам выканаць заданне Volvo па геймхаку мясцоваму, вось, але і купіць гараж, купіць усё туды абсталяванне, ну, і гэтак далей. Гэта, канешне, аднімае час, але мажліва, што мы зараз выканаем гэтае заданне, потым выканаем яшчэ адно і займемся гаражамі, наладамі гаражоў. Вось такі план на сёння. А што яшчэ, дарэчы, хацеў адзначыць на гэтым стрымы, што ўчора трошкі змяніў, прабачце, секунду. Зараз зраблю трошкі цішэй усё ж такі, бо мне так замінае трохі. Вось, учора змяніў іконкі, так, для відэа і каналу трошкі. Вось, і нешта ў мяне так дабавілася троху аглядаў. Канешне, у працэнтным адносінах гэта, ну, даволі шмат было. Такі, я б нават сказаў, скачок. Вось, але гэта трошкі радуе, бо, мажліва, гэта з-за таго, што людзі ўбачылі, што стрым з'яўляецца беларускім, так, дзе я дабавіў гербы свой нацыянальны ды украінскі. Калі што, то гэта з-за таго, што я падтрымліваў Украіну вельмі моцна. Вось, а мажліва, па нейкіх іншых прычынах. Гэта трэба будзе неяк вызначыць гэтыя прычыны.
спадзяюся, што атрымаецца даволі хуценька гэта і зрабіць. Каб не памыліцца потым у ацэнкі і накірункаў сваёй працы. Тут у медыапрасторы маю, конечно, на ўвазе. Так, нарешті ми виїхали з Росії. Вже трошки легше стало. Звісно, у моральному сенсі. Так, спяшаться нам нема куды, тому можно ехать без порушения правил. Речі, аб музыцы. Шукаў учора, што будзе мажліва зрабіць з рок-музыкай. І агулам яе неяк там робіць для трансляцыі. Так, каб яно было без аўтарскіх правоў. Што яны цягнуць? Бо населены пункт уперадзе. Таму і спавольваюць. Так. Штось тут мяне пужае трошки гэты сіні аўтамабіль. Неяк дрыгаецца так падазрона, ведаеце, як нібы пінг. Але гэта не онлайн ніякі, гэта лакальная гульня. Ну, зараз у мяне лакальная гульня запошана. Я яшчэ не разабраўся, што там ёсць такога у онлайн серверах, што там у агулу можна рабіць і чым яны адрозніваюцца ад адкрытага свету. Акрамя того, што ты можаш з іншымі гульцамі там сустрэцца недзе. Ну, але трэба быць часткай суполкі гэтай дальнабойшчыцкай. Я не з'яўляюся, гэта напэўна, бо я не дальнабойшчык далёка, але вось гульня мне зайшла. Таму так многа ў яе і гуляю. Таму што атрымліваць гэтае дасягненне аказалася для мяне цікавым. На rondzie zjedź drugim zjazdem. Калі вы ўпершыню зайшлі на мой канал, прыгадаю вам, што моя мэта гэта здабыць 1000 падписчикаў як мага хутчэй. Вось, калі нешта вас зачапіла тут на гэтым стрыме, то калі ласачка, падпісачку, падабайку, ўсё афармляйце і каментуйце. Што толькі заўгодна. Абмежаванняў тут у мяне няма. Пакуль што. Але чым я яшчэ хачу прыбавіць падпісантаў, гэта тым, што будзе розыгрыш на 3 адметныя падзеі на гэтым канале. Гэта 100 падписчикаў, 500 і 1000. Падрабязнасці вы знойдзеце ў супольнасці, ў пасце, які я апублікаваў у суполкі. Вось, такім чынам, калі не складана, пераходзьце, чытайце, падпісвайцеся і будзем разам рабіць добры і годны контент.
Нейкая дзіўная развязка, глядзіце. А чаму нельга просто праехаць направо? Чакай, што гэта такое? А што? А, божух, ну гэта ж Клайпеда паперадзе. Таму такая... Гэта не развязка, гэта Клайпеда. Пытальнік. Зараз нешта выведаем тут. Йоу, -1 горад. Давайте адразу гэта адзначым на нашым лічыльнікі. Так. Што у нас засталося? 9 гарадоў, а не 10 уже. Так, едем далей. Калі не памыляюся, тут у нас 2 пытальніка ёсць. Вось куды я там паставіў метку, гэта там знаходзіцца 1, а тут з левай стороны, з левага боку яшчэ другі. Дарэчы, я быў у Клайпедзе 1 раз. Так, і ну такое мястэчка, ведаеце. Насамрэч яно было трошки такое горшае за мой родны горад Гродно. Але, конечно, наяўнасць мора там дадае і романтыкі, і балаў аўтарытэту да гэтага гораду. Вось. Ну і ведаеце, у параўнанні все ж таки з беларускім жыццём там і легчэй дыхаць, і вальней, і ты можаш сабе дазволіць трошки больш. Вось. Цалкам, ну такое, сярэдняе мястэчка. Сярэдняе мястэчка, бо невялікая, дарогі былі кепскія. Я яшчэ быў на сваім першым аўтамабілі. Там у якога была подвеска, ну, такой якасці, не самай лепшай, таму ў мяне трэсла там тогда нормально. Конечно, у параўнанні з беларускімі дарогамі там горш было. Вось, інфраструктура, ну, то таксама такая сабе. Калі што я там быў 2 дні. Вось, і не магу сказаць, што у параўнанні з Польшчай значна горш. Вось у Польшчы з інфраструктуры значна лепш. Вось, з Беларусі, ну, не ведаю, як тут адказаць. Усё ж такі грамадскага транспарту значна было менш. Вось, уже не ведаю, як там цалкам па інфраструктуры, куды можна даехаць і пеша дайсці. Вось, я, напрыклад, усё ж такі карыстаўся не грамадскім транспартам, а гэтым, большай часткай сваёй хадзіў пеша. Вось. Так, а мне туды не трэба. А, не, там трэба. Там жа гэтыя фота і відэаспоты. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Jedziemy w lewo. Skręć w lewo. А, поспели? Поспелишь? Мандат не атрымаю? Добра. Гэтыя споты, яны толькі тут, у Марыне. О, дарэчы, з гатэлю я ўсё гэта бачу, з вокна гатэлю. Так, гэта мы, конечно, сфоткаем.
Але вось гэта мяне трохі напружвае. Тут трэба Zawróć, неяк jeśli to możliwe. вось так выкруціць усё гэта. Сюды. І... Трапіў? Ёсць. Добра, відэаспот мы узялі. Гэта проста марына і ўсё. Всё, што яны пакажуць, старыя дамы. Не, я не ў гэтым гатэлі жыў, калі што. Там быў больш такі сучасны і высокі. Таму было відаць гэтую марыну. Ну і гэтыя крамы таксама. Во, вось я ў гэтым жыў. Гатэль. Я ўжо забыў ягоную назву, але ну, такі нармалёвы, звычайны гатэль. Нічога асаблівага. Дарэчы, тады мяне здзівіла, што персанал гэтага гатэлю ён не размаўляў па-расейску. 100% я не размаўляў па-беларуску, таму мы спілкаваліся з імі на ангельскай мове. Ангельскую яны ведалі. Ну, было такое адчуванне, нібыта яны ведалі толькі літоўскую ды ангельскую ўсё. Што для таго гатэля гэта было, ну, не могу сказаць, што так. Прыстань. Ах, хай будзе такое нейкае, ведаеце, нязграбнае фото. Не могу сказаць, што гэта нейкая такая турыстычная фотозона. Ну ўсё, зараз мы едзем у Вентспілс, аддаем заказ і шукаем дастаўку з заводу Volvo, каб атрымаць дасягненне Volvo Truck Lava. Не бачу тут зялёны, не зялёны. Хаця, дарэчы, у Літве сапраўды гэты светлафоры, яны вось такія ёсць. Там калі сонца свеціць, там незразумела трошкі было, ці ўжо гарыць зялёны, ці яшчэ не, трэба было так узірацца пільна, што, ну, ось як зараз, што было вельмі падобна, што ўжо загарэўся. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Тое самае было, калі я быў у гэтай Клайпеде. Skręć w lewo. Я таксама гэта адзначыў сабе, што вось... А на той час, калі што ў Беларусі ўжо былі светадыёдныя такія, я не ведаю, ці ў краіне они былі, не былі. Бо я ва ўкраіне быў апошнім часам, слухайце, гэта быў 15-й год, можа, не 15-й, это было до 14-го года, дакладна, бо мы ездзілі тады ў Крым на цягніку. А які ж гэта год быў? Гэта моему малому было зусім немного. Лепей зусім... Гэта быў 12-й год, во. Дачцэ было 1,5 гады, так, і гэта быў 12-й год. Вось калі гэта было. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby.
Zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, треба до гэтага пытальніка заехаць. А у нас слепое. А пытальнік, калі там гэта была кадравая агенцыя, то тут, я так разумею, гэта будзе нейкі аўтадылер. Test the waters always high. I think we're getting close. Racing through Szukanie nowej trasy. where nobody Так, так, так. Przygotuj się do skrętu w prawo. А што, мне туды трэба заехаць, каб гэта адкрыць? Ну такое сабе, ведаеце? W porządku. Толькі Znajdziemy трэба было скіраваць сюды. Але ўжо ладно. Zawróć. І веко. Слухайце, уявляеце сабе, калі так насамрэч заедзе нейкі афэлак. А як іначай яго назваць? Заедзе такі з прычэпам да дылеру, развернецца і паедзе назад. Się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Клайпеда адкрыта, усе пытальнікі адкрытыя. Крочым далей у Вентспілс. Адвозім груз і шукаем Вольва. Калі не знойдзем Вольва, то знойдзем заказ у які-небудзь іншы балтыйскі горад, каб адкрыць яго і паменшыць наш лічыльнік, які вы бачыце ў версіі. І стане трохі бліжэй да выканання новага Na rondzie zjedź дасягнення. trzecim zjazdem. give me reasons to doubt. Try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones. Go break all of my bones. You Zjedź won't make z my ronda. soul. You can't get to me. Што гэта за лагі былі? And there is no barricade О, божах, ну я спужаўся. that I can't tear away. Shoot me down the fire, Trzymaj się lewej strony. but I'm a heavyweight. Гэта ўпершыню ў мяне, калі што такое, што за лагі. Так. Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barrier Trzymaj się lewej strony. that I can't tear away. Shoot me down the fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. Што гэта такая мяжа паміж Літвой і Латвіяй? Маці моя боска. А што гэта такое? А навошта?
się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Yeah, some people wake up Sunday feel hungover, and I look at all my friends like told you so. While you take that time off, I keep getting closer. I don't care about getting late, I just care about getting paid. I got 24 hours for my 7 deadly sins, and you call me out like, yo, where you been? Ain't no rest for the wicked. Sorry I was late, but I got bills to pay. Ain't no rest when you're winning. Jedź prosto. It's all work and no play, but I don't feel no shame. Baby, you can dance if you like. I got big good plans for my night. Ain't no rest for the wicked. Jedź prosto. Sorry I was late, but I got bills to pay. Ain't no rest for me. Ain't no rest for me. Ain't no rest for me. Jedź prosto. Ain't no rest for the wicked. I'm sorry I was late, but I got bills to pay. Ain't no rest for me. Yeah, some people 9 to 5 and get all righteous, and I tried to live that life, but that ain't me. All the money that I'm making, yeah, it's priceless. I don't care about enemies, 'cause I know where I'm meant to be. I got 24 hours for my 7 deadly sins, and you calling me out like, yo, where you been? Ain't no rest for the wicked. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. But I got bills to pay. Ain't no rest when Skręć w prawo. it's all work and no play, but I don't feel no shame. Baby, you can Цікава брама. Что за они такие полосатые, черно-белые? Ain't no rest for the wicked. Sorry I was late, but I got bills to pay. Ain't no rest for me. Ain't no rest for me. Ain't no rest for the wicked. Sorry I was late. No. Ain't no rest when you're winning. It's all work and no play, but I don't feel Niech to tam jedzie zзаду. rest for me. Niech таковое ведаю добре, аж смердить. Ain't no rest for me. I could get used to somebody like you. It's like you showed up and I'm feeling brand new. Can't believe love's what I'm falling Лієпая, нарешті ми виїхали з гэтага гораду. Які ён за вялікі быў. Я ўжо стаміўся па ім ехаць. Skręć w lewo. Ехаць. where you've been all my life, but I'm glad you came. I got so close to giving up, but with you I wanna change. Give me everything I'm missing, the butterflies
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Уже недалеко. Засталося 20 километров. Только зараз зверну увагу на гэта. А что там опять стоять гэтыя? Еду, чую смердить нешта. А? А, не, гэта не полиция, пробачьте. Беру свои слова назад. А то я уже полечу, что там полиция стоит. Ну что, мы приехали в Венспилс, так? Jedź prosto. Ведаеце, нагадвае чымсьці мне гэтая вось дарога ў Венспілсе, так? У нас у горадзе, у Гродні, я маю на ўвазе, ёсць такіх новых дарогаў. І вось адна з іх гэта вуліца Пабеды, яна яшчэ называецца. Можа, некалі яе перайменуюць, але вось такая вот падобная. Толькі у нас такая, ведаеце, горад стаіць на холмах даволі высокіх. Вось там каля сотні метраў. Вось, і гэтая вуліца акурат такі на гэтым схіле, то бок, ну, яна ці ты едзеш либо ці пад адхон, либо наадварот угару. Вось. Але таксама дрэвы паабапал дарогі. Яшчэ тратуары такія больш-менш шырокія. Прыемная вулічка. А выязджаеш на мост. На мост чыгуначны, каля карданных валаў. Так называецца завод. Jedź prosto. О, Пошчовка. Ці Брежнівка, як яна називається тут? Звичайная советская. Ой, божухна. Які все-таки адбітак зрабіла на нашым свеце гэты Савецкі Саюз гребаны. Павыдамлялі гэтыя будыніны незразумелыя, Jedź prosto. которые больш падобны просто на коробкі. Гэтыя вокны шчыльненька устаўленыя ў гэтую коробку. Ну, такое сабе. Ой. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź w ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Cause I'm so fed up of this situation. Sick and tired of this hesitating. Ну што, мы ў Вентспілс. Так, калі не памыляюся, так, трэба адпачываць, ехаць недзе. Чакай. Так, дзе мы можам адпачыць? Так. Каля порту. Угу. Ці вось тут. Давайте мы поедем отсюль у правый бок, затым налево и налево. И открыем майстэрню. Вось, на всялякі выпадак. Право, лево. Угу. Вось, і ўжо адтуль мы перад сном, калі што. Так, ну трэба і перад сном таксама. І перад сном таксама на ўсялякі выпадак, бо мажліва і зараз будзе гэты заказ на Volvo, а мажліва і будзе пасля. Вось, і тут трэба лавіць гэты момант, таму што заданні тут не вісяць доўга, так. Здесь вы ведаеце. Ну, я гэта вам пакажу зараз, калі хто не ведае. Чакай. Ось. Ну. Калі хто не ведае, тут, калі ты абіраеш заданне, у яго ёсць час на адбор ад заказчыка. Вось так. І таму, калі там будзе мала часу, і я не паспею выспацца да гэтага часу, то, конечно, трэба будзе тупо тэлепартавацца, набываць там гараж, тэлепартавацца, ехаць забіраць, і ўжо калі забіраць, то тады класціся спаць, адпачываць. Ось, а калі не, калі можна будзе паспаць, ці агулам, калі не будзе гэтага заказу, то можна проста легче спаць, па-чалавечаму, так, і з левага боку. Так, калі не памыляюся, нам нічога рамантаваць не трэба, мы проста тут адпачнем. Пачнем і ўсё, і паедзем сабе. О, добра. Так, рухавік мы заглушылі і ідзем шукаць нашую Volvo. У якім горадзе Volvo завод, я не ведаю. Не ведаю нават, ці дапаможа Google гэтым. Упсала. Што у нас ва Упсале? Нічога нема. Вестерос. Тут нема нічога, і тут нема нічога. Ерберу. І тут нема. Тут нема. І нема. Стокгольм. Просто автомобили 2 разы. Яблоки. Ничто себе. Так, тут нема. І тут нема. На жаль, нічога нема. Нінесган нема. Гэта у нас што? Гэта у нас Седертале. Так само нема нічога. Сканя. Так, Линчепинг, нічога нема. Так само нічога нема. Пусто. И тут нема. Да что ж такое? Так, Гетеборг. Тут такая важкая техніка тільки.
Будаўнічае, а мне патрэбны не будаўнічае, мне патрэбны цягачы Volvo. І тут няма нічога, і тут у кальмары хіба што не будзе. Ну так. Раўскруны таксама няма. Ой, беда. Гельсінборг. Одна сторонка толькі. Мальме. Ці ў Мальме штосьці ёсць? Нема. Ну і апошні горад. Апошні горад это Трэлеборг. І ў Трэлеборгу нічога няма. Слухайце, я, напэўна, зараз залезу ў Google на ўсялякі выпадак, каб зразумець, ці там я шукаю Volvo Truck. Where are Volvo Trucks manufactured? Дублін, Вірджинія, гэта не то. Headquarter давайте наберем. Так, Volvo Truck, Headquarter, Гетеборг. Ага, все ж таки у Швеции, у Гетеборгу. Так, Гетеборг. Опсала, Вестерос, а Гетеборг тут. Ага, треба тут шукать будем. Калі што. Ось, я пропустил гэтае, што Volvo тут ёсць, але гэта бочки. Толькі бочки. Бочки, палеты і ўсё пустое. І гэта пустое, тое пустое, але цягачоў нема. Добра, у такім разе мы просто лягаем спаць і пасля сну мы таксама паспрабуем знайсці. Вось будзе апошняя спроба штосьці знайсці ў Гетеборгу. Так. Пазашляховікі, гэта ж пазадорожнікі. Слухайце, а чаму не казаць пазашляховікі? Таму што шлях, што дарога маюць аднолькавы амаль сэнс. Таму няхай будзе пазашляховікі. І ўсё. І зноў бочкі, зноў палеты. Выкарыстаная упакоўка. І ўсё на гэтым, так? Крыўдна, слухайце, крыўдна. Я меў намер усё ж такі атрымаць замову. Ну, давайте так. Хер з ім, правда? Вось падымем руку ці як мага вышэй і скажем, хер з ім. Будзем в такім разе адкрываць Балтыйскія гарды. Вось, таму пагналі. Коўвала адкрытая. Але будзем мець на ўвазе, што гэта таксама можна адведаць і праехаць вось тут. Вось тут па гэтых амаль нават можа двух гарадах. Котка і Ловіса. І даехаць да мэты. Так, гэта не надо. У Талліне мы былі. Hirtshals таксама не трэба. Хельсінкі не даязджаючы, нам не вельмі патрэбнае такое. Роттердам, Таллін, мы, конечно же, ведаем. Слухайте, в Эстонии у нас усе города открытые, так, у Латвии у нас 1, у Литве 2. Тому мы шукаем. Ну, вось паглядзіце на гэта, мы толькі адтуль прыехалі. Ну, вось як гэта разумець. Ой, паскудства. Так, Ліепая мы таксама адведалі, гэта ўжо адкрыты і Нінісгам. Ну што ж, тады мы бярэм у Фінляндыю. Толькі не ў Хельсінкі, а ў іншы, у Коўвала. Так, і там мы будзем будаваць свой шлях. Па-перше, нам трэба адабраць гэты груз. О, ён тут недалёка, слухайце, база зусім пад бокам тут. Едź prosto. Ты бачу я, што проста. Вось яна база. Skręć w prawo.
To była miła przejażdżka. Нейкая дрэваапрацоўка. Так, Балтаморск. Балтыйскі назаў Балтаморск. Уколвала. Do roboty. Добра, акурат, слухайце, атрымаецца, што мы выканаем гэта заданне. Так, а вось ён. Даволі доўга яно ў нас адніме каля гадзіны, я так лічу. А вось, і мы ў такім разе выканаем гэта заданне, купім гараж, купім усё абсталяванне туды. О, у нас уже амаль 1,5 мільёна, то нават атрымаецца купіць 2 гаражы. Ну і акурат на сённяшнім стрыме гэта ўсё будзе. Znaleziono На гэтым стрыме гэта будзе ўсё. Добра. System gotowy do pracy. На мапе у нас уже шлях будзе адзначаны, так, таму нам трэба ехаць сюды і... Так, ну слухайце, вось як мы поедем. Мы проедем праз Ловіса і Котку, і мы адкрыем 2 гарады дадатковыя. Ну, вельмі добра. Гэта вельмі добра. Слухайце, тут няма нічога, тут няма нічога. Котка. Котка. Якое название для города? Котка. Ты моя котка. Ну, сюды давай. Так, і мы вось гэта адведаем. Там мяжа з Расіяй, я так разумею. Так, а Ловіса, то есть тут і тут. Не звыкла, слухайце, бачыць, такой горад у межах адной вуліцы. Адна база, у Ковойма. І ўсё. Ну, добра. Адмалявалі, дык адмалявалі, слухайце. Галоўнае, не стаміліся, я так лічу. І так. Добра. Мы гатовыя. Будаўнічую тэхніку везем, я нават не звярнуў увагі, што мы там выбралі. Гэта проста бульдозер. Слухайце, усяго 920 кіламетраў. О, так гэта азначае, што мы можам нават не спаць па дарозе. Так, там паром ёсць, мы адпачнем і проста будзем ехаць сабе ў сваё задавальненне. І ніякіх нам перашкодаў не трэба будзе дзесь шукаць базы якой-небудзь зоны адпачынку і гэтак далей. Вау, ну гэта вельмі добра. Гэта нават лепш, чым заданне Вольва выканаць, я лічу. Таму што 2 мястэчка мы адкрыем па дарозе, мы адпачнем па дарозе, і ўсё гэта будзе бесшоўна, то бок... Вау. Тое, што і, як кажа, доктар прапанаваў. Паходзіцеся. Там мент быў. Курва мать. Пашкуда, каб цябе чэрці дралі, навошта ты там стаяў? Адкуль ты ўзяўся? Гаўняк. Халера цябе бяры, пашкуда. 3500. О, блядь! Заебца! Так, блядь. Ёбаный рот, вось гэта вось кульбіты былі. Воу, 9%. 9% пашкоджанняў. Ладно, я больш так не буду рабіць. Мажліва, а мажліва не. Але гэта гульня даруе. Твою мать.
Ні, треба було зліва його об'їжджати, справа не треба було. Зліва він був типнувся у мене і все на этом. Вось, а тут говно трималося, конечно. Твою мать. Ось гэта номер отримався. Ой, блядь, аж на сердце устало. На хвилинку. Короче кажучи, нема чого було відвертати свою увагу на ментов всіляких. А гэта гной собі там їздить. А мені треба сушити за дорогою. Jedź prosto. Ось. Треба слухати бабу. Їдь просто. Навошта тобі гэтої складаності? Навошта ти летів 111? Але з іншого боку, що я зробив? Ось відкажіть мені, а я нічого не зробив по факту. Гэта 9%, ну знімуть з мене там гэтые 10 тысяч евро, коли я доставлю Skręć w груз. stronę. І що? У мене що, грошей нема? Ёсть. І нічого, все буде добре. Ведаєте, як у городі було написано на набережной? Я не помиляюсь, на правому березі, так. Усміхніся, все буде добре. Куди їхати, ми ведаємо. На чим їхати нам, ми маємо. Ми пошкодили трохи. Ну і що? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Трошки я подвис, пробачте. А ведаеце, аб чым я зараз думаў? Аб сітуацыі, магчыма, я спадзяюся, магчыма, знаёмы даволі ўсім беларусам, якія выехалі з Беларусі. Гэта пра ўмовы вяртання на радзіму. То бок, што павінна здарыцца, канешне, пасля таго, як Украіна выйграе гэту вайну, што павінна здарыцца на тэрыторыі Беларусі ва ўмовах сённяшніх, каб не тое, каб адразу паехаць, мажліва, хтосьці на гэта можа сабе дазволіць. Вось, але вось як у мяне 3 дзетак, якія тут знаходзяцца і будуюць сваю будучыню тут ужо ў Польшчы, то пытанне тут нават стаіць, што не тое, каб мне вярнуцца з дзецьмі, а ўжо дакладна мне. Так, вось што б я зрабіў, што патрэбна было адбыцца на тэрыторыі Беларусі, каб я вярнуўся дамоў. Вось, такое, ведаеце, пытанне нелёгкае. Вось, і ў сваёй галаве я маляваў такую рэчаіснасць, што, канешне, адразу нічога, вось, уявіць сабе, што Украіна перамагае, вось, святкуем, частка вяртаецца, канешне ж, дадому, там з Нямецчыны, з Польшчы ці нават з Амерыкі. Вось, Украіна пачне будаваць, і што ў Расіі, што ў Беларусі адбудуцца нейкія змены. Для мяне, канешне ж, лепшай навіной стане тое, што Расія, вось гэтая расійская імперыя, яна тупа разваліцца, то бок з'явіцца Татарстан, Башкортостан і гэтак далей. Усё гэта будзе працаваць адносна незалежна, так, мажліва, на умовах канфедэрацыі нейкай, але ўсё ж такі самакіраванне, гэтак далей, усё гэта будзе стрымліваць у бліжэйшай будучыні агрэсію Расіі. Вось, а гэта значыць, што у бліжэйшым часам, калі так адбудзецца, Беларусь таксама набудзе сабе трохі волі ад гэтага прыгнёту расійскага, які Лукашенко і ягоныя эліты зрабілі на тэрыторыі Беларусі. Вось, і яны пачнуць дзяліць самі свой каравай. То бок тое, што яны аддаюць сёння Расіі, яны пачнуць дзяліць паміж сабой. Вось, канешне, у такіх умовах я не вярнуся і буду прадстаўляць апазіцыйнасць адсюль, бо гэта будзе бяспечна як для мяне, так для маіх сваякоў, вось, так і для дзяцей. А што павінна адбыцца? Ну, канешне, гэта люстрацыя, гэта першае, што павінна адбыцца. Ілюстрацыя усіх палітычных колаў, дакладна, усіх тых дзеячоў. Вось, і яшчэ гэта у маёй галаве ўзнікла як абавязковая умова, гэта канцэпцыя нацыянальнай бяспекі, таму што, на мой погляд, тое, што Расія страдзіць на некаторы час свой уплыў, гэта сапраўды будзе на некаторы час. Гэта будзе нават на год, можа на год, сапраўды уявіць сабе. Так што нават пры паражэнні Расіі
я лічу, што ўсё ж такі ў яе хопіць моцы, каб утрымліваць Беларусь на сваёй арбіце і трымаць яе вельмі моцна, таму што агентура, ФСБ, розныя колы, тыя самыя, якія кіруюць краіны, то бок кіруючая эліта, усе гэтыя людзі, яны павінны прайсці праз люстрацыю, павінны прайсці праз адпаведныя працэдуры, працэсы, якія б гарантавалі як мага лепей, як мага упэўненасці дабавіць людзям, што гэтыя людзі не здрадзяць краіне, сваёй краіне. Вось. І вось аб гэтым і думаў сабе. Вось такі канцэпт нацыянальнай бяспецы, але як яго ушыць у дзеючае заканадаўства з дзеючай канстытуцыяй. Канешне, канстытуцыю трэба адмяняць. Усе тыя змены, якія навараціў Лукашенка з дапамогай Расіі, гэта не канстытуцыя сёння, гэта нейкі набор папераў, які існуе сам па сабе і ніяк не ўплывае на законы, якія дзейнічаюць на тэрыторыі Беларусі. Таму ўсё гэта трэба будзе вырашаць і змяняць. Тым не менш, канцэпцыя нацыянальнай бяспецы для мяне гэта будзе другая асноўная мэта, па якой можна будзе вернуцца ў Беларусь. Таму што паводле гэтай канцэпцыі трэба будзе зацвердзіць тое, што Беларусь, канешне, будзе рабіць асноўны свой высілак на падтрымку нацыянальнай культуры, нацыянальнай мовы. Культура будзе складацца, канешне ж, з творчасці, тэатр, кіно і так далей. Вось разлічныя рознага кшталту культурныя дзеячы. Мова, гэта адукацыя, гэта установы розныя і так далее. Расійская мова павінна быць выведзена з адміністрацыйнага ўжывання агулам. То бок зараз у Канстытуцыі, дзякуючы Лукашенко, прапісана, што і расійская, і беларуская маюць роўныя правы. Трэба, каб засталася толькі беларуская. Вось. І ніякай іншай мовы не павінна быць зацверджана як дзяржаўная. Таму што тое, што адбываецца, тое, што Лукашенко зрабіў, гэта дазваляе выкарыстоўваць выключна расійскую мову. Вось. І толькі на паперы, толькі ў нейкай рыторыцы, якая ніколі не працуе, адзначаць, што ў нас дзве мовы. Вось. Насамрэч, паўсюль насаджаецца і прыціскаецца насаджаецца расійская і прыціскаецца беларуская, прабачце, запінаюся. Вось, гэта павінна змяніцца на 180%. Што тычыцца яшчэ адной умовы нацыянальнай бяспецы, гэта тое, што вось калі я сижу сабе трошки так, ведаеце, размышляю аб тым, што дзелася па гісторыі Беларусі, вось, як яно дзеялася і гэтак далей, я разумею, што безумоўна за ўсё наше жыццё беларусаў, як маіх бацькоў, так і маёй бабулі з дзядуляй, вось, за ўсё гэтае жыццё мы спазналі значна больш гора ад расейцаў, ведаеце? Гэта вельмі дзіўна, але нават у сэнсе Другой светавой вайны, калі што сярод маіх родзічаў няма габрэяў, вось, толькі знаёмыя былі. Але, слухайце, гэтыя габрэі, яны спазналі таксама прыгнюць не толькі ад фашыстаў, але і ад расейцаў, ад савецкай улады. Дык вось, мае сваякі ніколі не пакутавалі ад іншых дзяржаваў, толькі ад Расіі. Ведаеце, вось гэта вось вельмі дзіўна. Я нават не ўспомню, не ўзгадаю ніводнай такой бы, ведаеце, гісторыі ці некага аповеду, нават па чутках, што палякі прыніжалі, калі быў польскі час, так, бо я з заходняй Беларусі, ці украінцы агулам. Гэта нонсенс, вось проста. Літва, Латвія, гэтак далей. Ну, там, не ведаю, гэта якойсьці там... Калі б хто такое казаў, гэта было б, з глузду з'ехаў, ці як, гэта яшчэ ахарактарызаваць можна было. Толькі Расія, толькі ўсходнія гэтыя, не ўсходнія часткі, а менавіта тыя, што на ўсход ад Беларусі знаходзяцца. Вось гэтыя часткі заўсёды правакавалі, дамінавалі і
неяк прабавалі так знайсці якісьці шлях, каб прынізіць і падпарадкаваць беларусаў. Вось, таму на ўзроўні нацыянальнай бяспецы трэба зацверджваць Расею як патэнцыйнага агрэсара, а адпаведна з гэтым будаваць усе працэсы, якія звязаны з камунікацыяй, з гаспадарчай дзейнасцю. Канешне, у такіх умовах ніякіх ваенных саюзаў. Мы павінны, як беларусы, мы павінны рыхтавацца да вайны з Расіяй, я б так мовіў. То бок мы павінны апрацоўваць столькі сцэнароў, колькі нам давядзецца, ну, напрыклад, як бы гэта апісаць. Вось, калі вы гатуецеся да абароны, то бок, па-першае, вы павінны разумець, адкуль будзе нанесены удар, так? Ось як Лукашенко, я вам зараз пакажу, адкуль гатавалася нападзенне. Вось, так і тут. Калі мы размаўляем пра нацыянальную бяспеку, мы павінны сабе у сваёй галаве уяўляць, што адкуль адбудзецца нападзенне, а потым ужо прадстаўляць ад таго, наколькі гэта верагодна. То бок, тут мы берем захад, Польша нападае на Беларусь. Гэта першае, другое, гэта Расія нападае на Беларусь, там яшчэ ёсць Літва і Латвія і Украіна. Вось гэта ўсе суседзі, з якімі мы межуем, адкуль мы можам чакаць нападзення. І вось верагоднасць таго, што Латвія нападзе на Беларусь, ну, мінімальная, ну, там хай будзе 2%, так? Літва, ну, хай будзе 2%. Украіна, да ніколі, ось не было у нашай гісторыі, а не, паўстанне Хмельніцкага было, так, гэта я памятаю. Ну, але ўсё роўна, слухайце, гэта было так даўно. Ось, слухай, у мяне няма ніводных сваяка, калі нешта калісьці пра гэта казаў, ніводнага узадкі ў фальклоры, ніколі не было гэта. Ну, таму я б таксама ставіў бы, хай будзе 2%. Што у нас застаецца? Польшча ды Расія. Польшча, калі што, вось за польскім часам, як кажуць, гэта міжваенны перыяд. Сапраўды, прэм'ер-міністр тагачаснай Польшы, ён пытаўся асіміляваць беларусаў. І ён, як Лукашенко сёння казаў, што... Лукашенко сёння казаў гэта пра прадпрымальнікаў, напрыклад, што да такога року не застанецца ніводнага прадпрымальніка. А польскі прэм'ер-міністр тады казаў гэта пра беларусаў, што да 35-го году, калі не памыляюся, да 1935-го, на тэрыторыі заходняй Беларусі не павінна застацца ніводнага беларуса, павінны ўсе быць апалячаныя. Вось гэтак было. І гэта было, як вы ведаеце, у пачатку сярэдзіне 20-го стагоддзя, зусім нядаўна. Тое самае было і ў часы Рэчы Паспалітай. Так, у 17-м стагоддзе, не ў 17-м, прабачце, у 18-м стагоддзе. Для агулам заўсёды неяк палякі ставіліся да Беларусі як да меншых братоў, а як тут так сказаць, як да меншасці. Вось, нягледзячы на тое, што ў пэўныя часы Беларусь займала значна большую тэрыторыю і прадстаўляла сабой значна большую моцную дзяржаву, ніж палякі. Але, ну, палякі таксама, як і расейцы, любяць перапісваць гісторыю. На мой погляд. Прабачце, калі што, калі каго пакрыўдзю, то пішыце, будзем неяк там выясняць гэта ўсё, каб не было вострых вуглоў. Вось, што тычыцца тут, то я б дадаў, напрыклад, 20%. Вось, на сённяшні дзень сённяшняя Польша гэта сапраўды такі анклав дэмакратыі, вось славянскай дэмакратыі. Гэта мне вельмі падабаецца, таму я тут жыву. І насамрэч за ўвесь гэты час, які я больш больш шчыльна знаёмлюся з польскай палітыкай, польскай гаспадаркай, польскім жыццём, агулам. Гэта мне ўсё больш падабаецца. Ёсць некаторыя моманты, так, з гэтым нацыяналізмам, які праяўляецца ў дачыненні для украінцаў і беларусаў, да ўсіх расейскамоўных
і гэтак далей, але ну гэта людзі вельмі часта бываюць дурныя, з людзьмі нічога ты не зробіш, калі яны дурныя, то яны дурныя. Вось усіх адразу вось так за адзін дзень не навучыш і не прывучыш да нармальных стасункаў. Вось, таму хай будзе 20. Што ў нас там застанецца? Вось усё гэта астатняе, а гэта каля 74%. Вось гэта дакладна Расія. І нападзе Расія, калі запатрабуе Беларусь незалежнасці і выводу войскаў са сваёй тэрыторыі, ядравай зброі, а потым пачне выганяць наўпрост тых гаўнюкоў, якія сядзяць у парламенце ці каля Лукашэнкі. Так, вось наўпрост лішаць гэтых гаўнюкоў грамадзянства, а інакш ніяк, і выганяць з краіны, то ў мяне такое ўражанне, што адразу яна нападзе, вось 100%, вось няма сумневу. Калі гэта будзе рабіцца нейкай мяккай сілай, так, выціскаць іх праз выбары, праз тлумачанне, ну, але трэба гэта зрабіць зараз, вось неадкладна, каб пазбавіць іх моцы, улады гэтых людзей. Дадайце да гэтага яшчэ і супраціў ад сілавых структур, якія кіруюцца таксама расейцамі. Бо, ну, калі хто глядзіць мяне з Украіны, вось, напрыклад, ці Беларусі, які не ведае, то за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі, незалежнай таму, што колькі яна там была 4 гады ўсяго насамрэч, вось, але падаецца заўсёды зараз, што яна і зараз незалежная, вось, але гэта не так. Дык вось, калі Лукашенко стаў кіраваць дзяржавай, амаль адразу на пасты міністраў абароны, вось, МВД і гэтак далей, былі пастаўлены расейцы. Ці людзі, якія былі плотна звязаныя з Расіяй, таму што навучаліся там і нарадзіліся там, а потым прыехалі, як у савецкім часам, было заўсёды там бацька ваенны, ён прыехаў сюды працаваць, ваяваць, так. Вось, і яны тут засталіся, таму што самі з'яўляюцца ураджэнцамі нейкай там Сібіры, Заўралля і гэтак далей. Бо тут лепш. Іх Беларусь вельмі прываблівая. Не хачу сказаць, што Беларусь неяк падобна на гной, але вось гэтыя мухі чамусьці злятаюцца менавіта сюды. Таму што дазваляюць, інакш мне іншага ў мяне адказу на гэта няма. Таму што дазваляюць, вот і ўсё. Таму што ўлада не належыць беларусам, вось гэтак. Вось аб гэтым, я думаю, слухайце, вось такі кароткі перыяд маўчання, але ўсё ж такі столькі рэчаў у галаве пранеслася. Канешне, ўсё гэта трэба неяк дэталізаваць у сваёй галаве, каб падмурак быў моцны, трывалы, вось, і не хістаўся пры першых жа сумневу. Але ўсё ж такі як ёсць, і сапраўды я лічу, што толькі вось у гэтых умовах я буду хацець вярнуцца дамоў. Так, калі ўсё гэта нават не адбудзецца, у мяне будзе магчымасць адведваць сваіх продкаў на сваёй зямлі, а вось ці хату, якую я маю, ці кавалак лесу, дзе я правёў усё дзяцінства, на сваёй рэчцы, на Нёмане і так далей. Але вось усё ж такі жыць на сталы, ну, калі гэта не адбудзецца, калі не будзе прынятыя не будуць зроблены гэтыя два важныя крокі, то бок нацыянальная бяспека і запісаннем гэтых умоў і ілюстрацыя чыноўнікаў і сілавога апарату таксама, асабліва КГБ. Вось гэта будзе ў першае, што павінна быць ліквідаванае, гэта КГБ. Наўпрост ліквідаванае, которая з'яўляецца не самастойнай адзінкай, а ўсё ж такі нейкім філіалам ФСБ, на мой погляд. Вось такім чынам толькі тады будзем разглядаць мажлівасць вяртання. Ну і гэта я пра сябе. Але так, слухайце, калі я размаўляю з людзьмі, так, з беларусамі, тут ужо на месцы ў Польшчы, то, канешне, многім дастаткова проста, каб вайна скончылася,
а Беларусь выйшла з гэтага ваеннага стану як саўдзельнік гэтай вайны. І тады яны вернуцца, спадзяючыся на тое, што іх не схопяць за сраку, калі нават Лукашенко застанецца пры ўладзе. Вось, гэта я так падзяліўся, як я і казаў, мыслі ўслых. Можа, у вас ёсць нейкія мыслі на гэты конт, то, калі ласачка, падзяліцеся, будзе вельмі цікава іх пачытаць. Канешне, лепей было б абмеркаваць гэта ўсё ось тут, на стрыме, але пакуль гледашоў няма, то A następnie skręć w prawo. сам сабе размаўляю, сам з сабою дзялюся, спадзяючыся на тое, што нехта гэта пачуе і дадаць нешта ў каментарах сваём. А мы ўжо і прыехалі, слухайце, да порту. Тут нам засталося 2 скруты толькі. І вось пад такую добрую музычку Skręć мы даязджаем. Паходзіце, аптымістычная музычка. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Smile on your face has got me mesmerized. The touch of your hand, you got me paralyzed. You are perfect in every way. 'Cause you are something of a masterpiece. You're all that I dream of when I fall asleep. You show me the way that I believe. The way that I believe. I will love you till the end of time. Oh. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę. Пливемо у Хельсінкі. Так, зараз припливемо і треба буде адзначыць нам новы шлях праз гэтыя 2 мясціны, якія нам трэба адведаць. Слухайце, вось агулам, калі вы слухаеце у запісы, я ўжо адмеціў, 1-2. Добра. Я забыўся. Вось, ці не напружваць вас такія размовы, якія ў мяне зараз роюцца ў галаве, вось аб гэтай, калі так можна казаць, аб палітыцы, насамрэч, мяне ёсць думкі пра тое, што якая ж гэта палітыка. Вось тое, аб чым я вам зараз сказаў, у чым жа тут палітыка, я насамрэч не разумею. Гэта ж проста нашае жыццё. Нашыя думкі, нашыя планы на ўласнае жыццё. У чым тут палітыка заключаецца? Як гэта, прабачце, гэтую палітыку адарваць ад жыцця? Ці гэта мажліва агулам? На мой погляд, не. Гэта тое, што мяне турбуе, гэта тое, з-за чаго я выехаў, гэта тое, што змяніла цалкам маё жыццё, гэта тое, што уплывае сёння на маё жыццё, гэта тое, што робіць мяне тым, кім я ёсць. Гэта тое, што
Przygotuj się do skrętu w prawo. Так. Прабачце. Такое адчуванне быццам акумулятары селі. Мажліва, слухайце, мажліва. Бо калі не памыляюся, я тыдзень таму мяняў. Зараджаў і мяняў. Так. Один, другі. Зараз подключится геймпад, і ми продовжимо. Так ось такія размовы. Многія кажуць, сёння асабліва многія кажуць, што гэта пра палітыку, гэта пра тое, пра сёе. І не хочацца сабе галаву дырыць гэтым усім. Вось, але. Ну, сапраўды, вось, ці тыя, хто знаходзіцца ў Беларусі, напрыклад, сёння, ці вас гэта не турбуе? Вось тое, што дзеецца, ці гэта вас ніяк не ўплывае, ці вы лічыце сапраўды, што калі вы не будзеце аб гэтым думаць, аб гэтым размаўляць, яно неяк вас міне? Ну, у маёй галаве гэта трошкі інакш. Улам, паняцце палітыка, гэта ж грамадскае жыццё. Ну, перакласці, калі палітыка з грэцкай мовы. Так, знять з паузы. Ось так. Не так. Воу! Еле поспел выкрутить. Я разумею, што у старой Грэцыі, адкуль узялося гэта паняцце, гэты тэрмін, сам тэрмін грамадскасці, ён быў іншы, ён меў іншае значэнне. Так, бо грамадзянінам быў не кожны чалавек, які жыў у полісе, так, а толькі той, хто мог аддаць свой голас. Вось, і, канешне ж, гэта былі заможныя людзі, якія і рабамі ўладалі, вось, і нейкай маёмасці ў полісе непасрэдна, але на сённяшні час кожны чалавек, з якога боку на яго не паглядзі, ну, ён грамадзянін, таму што ў яго ёсць нейкая ўласнасць, у яго ёсць права голаса. Вось, я разумею, што 2000 гадоў таму гэта было ўсё інакш, але хто нам перашкаджае ўсё ж такі лічыць сябе грамадзянінамі, так? Лічыць сябе беларусамі, ці украінцамі, ці палякамі, ці яшчэ якім іншым. Хто, як не мы, уплываем на сваё жыццё. І не толькі на сваё асабіста, але і на грамадскае. На мой погляд, калі вы кажаце, што вас гэта не датычыцца, давайце без палітыкі, гэта проста вы як аўца паддаецеся прапагандзе, таму што менавіта такі механізм яны сабе, на мой погляд, і будуюць, каб вы не цікавіліся палітыкай, а гэта азначае, што вы самі сабе аддзяляеце ад грамадскага жыцця, то бок вы не, як бы гэта мовіць, не яўна не будуеце вакол сабе грамадскасць. А рэжыму гэта толькі трэба, каб ніякая суполка не набыла нейкую моц, каб яна не адстойвала свае погляды. Не толькі проста так адстойвала свае погляды, яны будуюць мяжу паміж менеджментам краіны і людзьмі, якімі яны кіруюць. Яны сапраўды перабудоўваюць людзей у скот. А як інакш это сказаць? Той, хто не мае права голасу, той, хто не з'яўляецца грамадзянінам, не з'яўляецца часткай грамады. Вось і ўсё. Таму, калі вы кажаце, я па-за палітыкай,
Ну, спадзяюся, вы толькі з пункту гледжання сваёй бяспецы гэта кажаце, а не таму, што вы сапраўды ў гэта верыце. Таму што калі ўсё рассасецца і ўвесь гэты бруд будзе змыты ў каналізацыю, я маю на ўвазе як сілавікоў, так і Лукашенка, так і Пуціна і ўсё астатняе, то такім людзям даваць права голаса, якім яны не будуць карыстацца, ці аддадуць яго уладальніку, свайму пастуху, то можа і не трэба так рабіць. Калі у вас няма свайго меркавання, навошта вам даваць права голаса? I've been painting every fence I know, every color pleasing to the same. 'Cause Вы не зараз яго не выказваеце гэтае меркаванне, ні. yeah, you better know А потым, што потым вы будзеце яго выкарыстоўваць толькі для таго, каб Trzymaj się lewej strony. лепшыць умовы свайго жыцця? Купіць 4-слойную бумагу туалетную замест 3-слойнай ці 2-слойнай? Больш свежае яблык купіць у краме? І банан? Вось гэта для вас грамадства, вось гэта для вас грамадзянін. Такое, ведаеце. Птушка, калі сваё гнездо робіць, яна таксама дбае пра сваё патомства, пра тое, каб гэтае гнездо было цёплым і гэтак далей, але гэта не робіць птушку грамадзянінам. Ну, прабачце, калі каго абразіў. Я разумею зараз, што дакладна разумею зараз, што грамадства беларускае яно прагнечана, і сёння з беларусам на такія тэмы немажліва гаварыць, бо выхлоп, ведаеце, вось як вынік гэтай размовы, ён не можа быць дасягнуты. Таму што рэпрэсіўная машына, яна зараз дзейнічае на блізка да максімальных абаротаў. Я не ведаю, чым зараз рэжым адрозніваецца ад сталінскага, так, з гэтымі рэпрэсіямі і так далей. Амаль нічым. Лагеры існуюць, людзі працуюць за бясплатна, людзей знішчваюць папросту, сваякоў знішчваюць, просто так, просто таму, што так вырашыў гной, які носіць пагоны. І, канешне, гэтую размову, якую я зараз з вамі тут спрабую правесці, гэта трэба рабіць толькі, калі прыгнёт будзе зняты. Таму што, паўтаруся, нават статыстычна, гэта не выглядае як абсалют, бо з'ехала з краіны за апошнія 4 гады 500-600 тысяч чалавекаў. Гэта вот па апошніх звестках. Канешне, гэта выехалі людзі, якія умеюць працаваць з дзецьмі, якія з'яўляюцца спецыялістамі годнымі, грамадзянінамі, перш за ўсё, якія выказаліся, якія адстойвалі сваё меркаванне і гэтак далей. Тое, што па незалежных падліках больш за 70% краіны аддало свае галасы за Ціхановскага. Гэта таксама кажа, што з гэтых 8 мільёнаў, якія сёння жывуць у Беларусі, 70% гэта 5,5 мільёнаў чалавек. Уявіце сабе. Так, ну не 5, што я перабольшую, таму што права голаса ўсё ж такі ў траціны няма, яны дзеці. То бок, давайте так, 6 мільёнаў, гэта будзе, ну хай 4,5 мільёны чалавек былі супраць Лукашэнкі, а гэта азначае, што яны скарысталіся сваім грамадзянскім правам. Trzymaj się lewej І strony. вось зараз 4 мільёны гэтых людзей, яны знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі пад прыгнётам, яны не могуць падняць галавы, яны не могуць нават піскнуць нешта супраць рэпрэсіўнай сістэмы. Але як ёсць. Вось я у сваёй галаве кручу вось такія думкі. Лічу, што гэтыя две ўмовы, калі вы таксама лічыце, што гэтыя две ўмовы, а паўтаруся, гэта ілюстрацыя, гэта прыняццё канцэпту нацыянальнай бяспекі
дзе Расія будзе адзначана як асноўны агрэсар, на мой погляд, трэба гэта адзначыць менавіта Расію як мінімум на 80 гадоў. Вось калі за 80 гадоў не будзе ніякай агрэсіі з боку Расіі, вось праз 80 гадоў яна будзе выдалена з гэтай канцэпцыі і Skręć w lewo. стане обак усіх іншых краінаў нашых суседзяў. Вось. А на сённяшні дзень, канешне, я не маю сумневу, што калі Беларусь будзе спрабаваць аднавіць сваю незалежнасць, будзе спрабаваць аднавіць сваю дзяржаўнасць у поўным мэце, у поўным сэнсе, то напад Расіі адбудзецца адразу. Не без ваганняў усякіх. Проста адразу гэта будзе зроблена праз дыверсіі, праз адкрытую атаку, ну і гэтак далей. Ого, 3 гадзіны у нас усяго да нашай кропкі мэты. Давайте ўсё ж таки вернемся да гульні. Я разумею, што штосьці мяне сёння накрывае па гэтых грамадскіх пытаннях. І трошки я падвісаю, але ўсё ж таки мы тут спрабуем выканаць дасягненні, якія маюцца ў Еўратрак-сімулятары. Вось, ну і паціху мы іх будзем ўсё ж таки выконваць, нягледзячы ні на што. Зноў жа падкрэсліваю, што вельмі хочацца паразмаўляць з аднадумцамі, вельмі хочацца пабачыць тых людзей, якія далучыліся да маёй супольнасці, ды мы неяк разам праз негрузовыя такія вось размовы падлічвалі, прыкідвалі, абгрунтоўвалі ці проста разганялі бы падобныя тэмы, таму што яны карысныя, на мой погляд. Гэта удасканальвае вашу думку, удасканальвае вашу мэтанакіраванасць, удасканальвае вашу моц. Przygotuj się Вот, do інакш не skrętu w скажу. prawo. Вось такія менавіта размовы, калі вы у сваёй галаве разважаеце аб гэтым, Skręć w prawo. а потым яшчэ і агучваеце ў чаціку, там ці недзе і так далей. Вось, пры падтрымцы, конечно ж, контент-мейкера некага, то ўсё гэта будзе толькі мець пазітыўны ўплыў на будучыню, на сённяшні дзень. Вось, і гэтак далей. Na rondzie zjedź Для pierwszy мяне, zjazd. падкрэслю, гэта вельмі важна, таму што асноўная мэта майго каналу гэта каб з аднадумцамі абмяркоўваць нейкія тэмы, дзяліцца годным контентам. Тым самым мы будзем адзін аднаго падтрымліваючы развівацца, так, развівацца, набраняць моцю, сілай, адным словам. Вось, і падтрымліваць адзін аднаго. У эміграцыі на тэрыторыі Беларусі гэта не важна. Вось зусім і абсалютна для мяне гэта не важна, дзе вы заходзіце. На Беларусі, ва ўкраіне, ці ў Польшчы, ці ў Штатах, абсалютна. Галоўнае, каб вы былі сапраўдным грамадзянінам сваёй краіны, патрыётам, ні зэт, нічым такім, безумоўна, нармалёвым патрыётам сваёй краіны. Паважалі бы іншых людзей за іх меркаванні, за іх думкі і, канешне ж, за іх культуру. То бок ніякіх насмешак, высмейванняў, там нейкіх слоў і гэтак далей. Вось гэта мяне больш за ўсё бесіць, тое, што расейцы вельмі любяць смяяцца з іншаземных моваў. Ёсць, лавіся, мы прыехалі, у нас засталося 8 гарадоў. Kiedy będzie to możliwe. Зараз мы разварочваемся і я гэту адзначку адразу папраўлю сабе ў версіі экрану. Чакай, захуценька. Obliczanie nowej trasy. Зараз, чакай, аблічанне новай трасы, мы тут разварочваемся. Zawróć, jeśli to możliwe. Можліва. Вось так.
І у нас засталося 8 городов. Так. 8 городов. Пишем. Пишем. Добре, вертаємося у гульню знов. Хутенько у нас, слухайте, справа ідзе. Падавалася, што гэта будзе трошки далей, даўжэй, прабачце, але вось неяк так яно ідзе. Патроху, але так вось пазіраеш, і хутенька атрымліваецца. А чаму ловіся гэта... Оу, гэта бухта Балтыйская, ясна. На жаль, тут горада не намалявалі, забыліся. А наступны горад такі вельмі смешны, Коткі, калі не памыляюся. Коткі, такое дзіўнае названне. Жывуць там миленькія людзі, миленькія коцікі. Ось, дапчым. Моя мета, каб мы, людзі, нармалёвыя, адэкватныя, якія паважаюць людзей за іх людскасць, перш за ўсё, за чалавечасць. Вось, каб мы мелі сваю такую невялічкую суполку, а можа і вялічкую суполку, хто яго ведае. Вось, ды дапамагалі адзін аднаму, дзе словам, дзе саветам. Вось, бо жыццё сёння нелёгкае. Цяжка як у эміграцыі, так і на вайне, і там цяжка. Вось, і праз гэта трэба прайсці, праз гэта трэба пранесці не толькі сваю свядомасць, але я веру ў тое, што і яе можна палепшыць. Бо, слухайце, калісьці Вольскі напісаў вельмі добрыя строкі у песні «Тры чарапахі», што, каб любіць Беларусь, сваю мілую маці, трэба ў розных краях пабываць. І вось сэнс у гэтым вельмі шырокі, таму што толькі калі ты абменьваешся з іншымі сваім досведам, калі ты выслухоўваеш розныя кропкі меркавання, розныя абмяркоўваеш розныя мнення, нават памылковыя, то вельмі важна, памылкі свае і іншых таксама трэба абмяркоўваць і ставіцца да іх з павагай, што ўсе памыляюцца, ўсе заслугоўваюць на исчерпывающий, забыўся, вычарпальны нейкі такі не прабачэнне, а тлумачэнне, так? То не трэба нікога абвінавачваць, але вось да тае пары, канешне ж, давайте адзначым, што калі гэта меркаванне, то яно, лепш за ўсё на прыкладзе планаў усё гэта абмяркоўваць, таму што калі ты плануеш нешта зрабіць, так, то гэта значыцца, што ты яшчэ гэта не зрабіў і нават не спрабаваў, так? То бок за гэтае меркаванне ніколі не трэба вінаваціць, але вось калі тычыцца рашыстаў ды лукашыстаў, то гэтыя людзі, яны не проста меюцца на меркаванне, яшчэ яго і здзяйсняюць. Таму лукашыстаў, рашыстаў гэта не тычыцца. Да? То бок, калі нават яно памылковае, вось гэтае будуць... Я вось упэўнены, што калі прыйдзе час, гэтае будуць скуголіць так, што вой будзе стаяць да самога неба. Вось, але спадзяюся, Божах мне іх не пачуе. Бачу, што нехта далучыўся. Прывітанне табе. Прывітанне. Калі не цяжка, напішы нешта ў чаціку, але памятай, што затрымка на стрыме ідзе каля 20 секунд. То бок я не адразу гэта заўважу, але будзе прыемна з тобой прывітацца і хаця б даведацца, як цябе зваць. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Калі што, мы зараз едзем у наступны балтыйскі горад, вось ён на правым баку ад нас, так, па правай руцэ, можна так казаць яшчэ. І хутенька мы зменшым наш лічыльнік да 7. Skręć w
blue. Oh, I wish it wasn't true, but I see your name in the pouring rain. Yeah, I see you all the time, like you're haunting me, and I'm on my knees and I'm begging for a sign. Do I leave you? Ну, нешта паведамленняў я не бачу. Мажліва, гэта зноў YouTube глюкануў і дадаў мне некага гледача, якога насамрэч не існуе. Trzymaj się lewej strony, a następnie No i ładno. w lewo. Ну вось мы адкрылі яшчэ адзін горад. Skręć w lewo. Акурат зараз на светлафоры мы запынімся, і я унесу гэтую адметку сюды. Якая добрая мелодыя зараз грае. Так, добра, вярнуліся ў гульню. Так, трэба зірнуць трошкі, ці ёсць тут нейкія пытальнікі, ці нешта такое. А нічога такого няма ў гэтым горадзе, таму няма сэнсу нам сюды ехаць. У гэты горад, ось сюды, на гэтую кропку. Я маю на увазе. Дык, ну что такое? Окей. Подтвердили. А так навошта яна ставіцца зноў? Усё. Да что такое? Знялі. Чакай. Застырно. Ruszajmy. Мы наўпрост тут будзем разгарачвацца зараз. Jedź prosto. Не будзем нікуды ехаць. А на гэтым скрыжаванні просто павернем улева і поедем назад. Вось так. Слухайце, я лічу, што ў нас будзе стрым такі менш за 2 гадзіны, а тут аказалася больш. Вось гэтая гульня, яна напрост зажигае увесь час, які ты валадкоўваеш на сябе, так, на свае планы, але сядзішся за стырно гэты, пачынаеш гуляць і ну, цяжка часам спыніцца. Вось едзеш, і гэта так зацягвае. Зноўку ж, вось паглядзіце, сяджу сам з сабою, нешта там перакідваюся сваімі думкамі, дзелюся з вамі. Ну такое. Кажу зноў, што стрым вам, кажу, што гульня гэта дакладна лепшая гульня, вось якую я ў сваім жыцці гуляў, якая прэтэндуе на назву сімулятар. Просто топ. Вось раю ўсім, хто не гуляў яшчэ в яе, устанавіць і пагуляць. Яна такая, яна як пыласос. Наўпрост пачынаеш і уже не вырвешся. Так, усё, 2 гарады мы адведалі. Зараз мы давязем, калі не мы памыляюся, не ў Хельсінкі. А куды мы вязем? Куды везем? Вентспілс, Коўвала. Мы везем груз у Коўвала. Вось зараз даязджаем да Коўвалы. Я акурат зараз мы стамімся на 100%. Гляньце. Уже амаль по цалкам сіні гэты значок. Вось, мы даедзем да Коўвалы, знойдзем там майстэрню, у якой адбудуем наш цягач, таму што няма чаго 111 км на гадзіну па палях ездзіць. Prawo. Вось який. Коротко вам адкажу. Што адбылося? Што адбылося, то адбылося. Можа, нейкі шорцік трэба будзе зрабіць з гэтага моманту, як перакуліўся на гэтым цягачы. Ой, да сяе пары яшчэ ўспамінаю, трошки так, ведаеце, хвалююся за гэтага моманту, бо я яшчэ так не лётаў, сапраўды не лётаў. О, пазяхае ўжо хлопча. Jedź prosto.
Вось дзіўна, калі не памыляюся, гэты баг з колькасцю гледачоў ён узнікае тады, калі нехта заходзіць і адразу ж выходзіць. Але я так учора таксама падумаў пра гэта, да? І зрабіў гэтыя пазначкі ў левым версе па іконках, што тут размаўляюць беларускую, калі тут калі хто не разумее, што напісана на беларускай мове, можа лічыць, што на украінскай, то яго ведаю, то там даданы герб, ну, мой нацыянальны герб. Да, я разумею, што ён стаіць збоку намаляваны таксама герб Украіны, але ўсё ж такі не проста так намаляваны беларускі герб. Таму не ведаю, навошта людзі тады, калі не жадаюць слухаць беларускую мову, навошта яны клікаюць на такія іконкі. Ну, все роўна, тым не менш, трэба будзе яшчэ неяк пераасмысліць гэтую канцэпцыю, як прадвігаць свой контент, таму што ёсць пытанні, і як я бачу, беларускамоўны контент агулам не прадвігаецца, ён не рэкамендуецца і не трапляе куды-небудзь. То бок людзі, калі я гляджу статыстыку, аналітыку па каналу, то я бачу, што людзі знаходзяць мой контент толькі па пошукавіку. Вось калі ў пошук вбіваюць Еўратрак сімулятор другі, вось такім чынам ён адбіваецца, але ніколі не адбываецца, калі не шукаюць, а вось так у рэкамендацыях, калі яны, напрыклад, паглядзелі беларускія навіны тыя самыя, так, і, мажліва, для них будзе карысна паслухаць таксама і геймплей на беларускай мове. Вось гэта мне б хацелася вельмі, каб гэта стала мажлівым. Адкуль там кропка? Вось хто мне распавядзе? Вось адзінка там тарчыць, адкуль яна? Гэта я неяк так нязграбна зрабіў, ці што? Мне трэба толькі сюды, мне не трэба туды ехаць. Радус. Адчыняй давай вороты. Браму. Адчыняй браму. І што? Ну, няхай вочы закрываюцца, заплюшчваюцца, і што? Все. Пацвярджаем, паказвай вынікі. А нам трэба адзначыць вось гэтую майстэрню. У майстэрню трэба. І за стырно. Едзем у майстэрню і ідзем мы вось тут. Добра. Так, упісаліся, добра. $1,6 мільёнаў. Гэта цалкам магчыма купіць 3 гаражы. Давай, открывай браму, выпускай. Так, едем у... Прабачце. Мы едем зараз на майстэрню, каб адбрандаваць цягача. Колькі 24 кіламетры. Боже, ну а навошта такія расстаяння тут? Такія адлегласці, нібыта я ў іншы горад еду. Ну, трошки прыспяшаемся. Давай, скидывай хуткасць. Не трэба мне гэтага. Едем, нармалёва едем. Зараз адпачнеш. Не спі. Не спі. Дарэчы, я ўчора яшчэ казаў па прадвіжэнню свайго контенту. Гэта тое, што зацікавіўся гэтым Google Ads, таму што там з'явілася новая опцыя, каб рэкамендацыі. Што тут, 50? Заебала. Вось, што вот ёсць такая опцыя, каб рэкамендаваць мой контент. І адна з, як гэта кажуць, ну, з дэталёў гэтай налады можна абраць мову карыстальніка, то бок, калі ён там карыстаецца наладамі Ютуба беларускімі, украінскімі, так, гэта можна адзначыць. Але у гэтым палягае памылка тут, чаму беларускамоўны контент не падтрымліваецца Ютубам.
тым, што ты не можаш выбраць беларускамоўных гледачоў. Краінамоўных так, расійскамоўных так, а беларуска не. А таму можна толькі абраць нейкую краіну, але ж вы разумееце, што калі ты абіраеш тую самую Беларусь і твой канал праз некаторы час могуць прызнаць. Да ідзі ты ў сраку. Ну вось, ну шчыра, ну Skręć w паскуда. Вось, то бок ты, калі на Беларусь будзеш стрыміць, і там цябе будуць глядзець нейкія людзі, то дзякуючы сілавым структурам яны наўпрост могуць затрымаць сотні за гэтае. І каментары таксама. Таму вось я б, напрыклад, не хацеў, каб на тэрыторыі Беларусі беларускамоўныя гледачы мяне глядзелі. Бо гэта небяспечна будзе. Przygotuj się do Так, skrętu w ну, lewo. уже калі падпішуцца самі, то, калі ласка, буду толькі рады. Таму што людзі будуць рызыкаваць. Але я не хачу навязвацца такім людзям, каб яны не рызыкавалі просто так. Skręć w lewo. Бо, ну, каб справакаваць іх на подпіс, на каментарах і так далей. Бо мне не гэта патрэбна. Prawo. Зусім. Я за тое, каб усё ж такі беларусы сохранілі сваю свядомасць, дадалі ў яе тое, што ёсць у лепшых нацыях на свеце, так, у якіх мы вось хаця б нашых суседзяў. Вот. І зрабілі ўсё па-свойму. Вось так я б сказаў. Завершыў бы на гэтым. Так. Паркуемся. І ідзем у куплю гаража. Всё. Не? Усё, мы на месцы. Давайте так, мы пераспім трошки. Ну давай ўжо, выключай гэтую вядомасць. Всё, навіна. Паведамленне, а не вядомасць, прабачце. Так, мы купляем гаражы. А давайте яшчэ раз паспрабуем знайсці гэты заказ на Volvo. Хто яго ведае, можа і атрымаецца. Гётэборг. Пазашляхавік. Ёсць, глядзіце, вось ён. Вось ён. Вось ён. І што мы будзем рабіць? Дакладна. Так, добра. Зараз мы ідзем у куплю гаража і, канешне ж, пакупаем гараж там. Ой, што я разабіў, не тое. Мы купляем у Гётэборгу. Угу. Так. Так. Окей. І зараз ми туди телепортуємося. Ось він. І ми телепортуємося туди. Добре. І заховаємося там. І заховаємося там, каб схапіць гэты заказ і атрымаць дасягненне, якое я так доўга чакаў. Вось. Добра. Спраўджваем яшчэ раз, ці ёсць гэты заказ тут. Чакай. Гётэборг, так. Ёсць. Ёсць. Ён яшчэ будзе 11 гадзін, добра. Так. Ну, а мы пачынаем развіваць кадравае агенцтва. Трэба наняць 3 кіроўцаў. 3 кіроўцаў, якія будуць працаваць у меню тут, у гэтым гаражы. Тиф. Так. Войтех таксама. Сюды. Таксама мне трэба купіць ім цягачы. Гэта ўсё дрэн кепскі стан. О 97 ман. Няхай будзе. У Гётэборг. Так, што ў нас яшчэ тут ёсць? 107 за ман, але ж ён 107 і каштуе. Добра, астатні не важны, таму мы ідзем купляць у аўтасалоне. Онлайн.
Мы купляем звычайныя Volvo. Там трошки лишь зэканомілі гэтыя $7000 ці еўра. Вось так. І тут купляем. І прычэп таксама сюды купляем. Прычэп, як заўсёды, 3 такіх. Так. Один, другі. Другі і трэці. Добра. І укамплектаваны гараж. Далей, колькі у нас грошей? 1 174 000. Таму мы ідзем за наступным гаражом. І вось каб быў хто на стрыме, ён бы, конечно, мне падказаў, дзе нам трэба купіць гараж. Вось у Эстонии яшчэ у нас ніколі не было. Давайте мы возьмем Таллин. Ну, все ж таки столица, як-ніяк. Так. Так. У агенцию. Нанимаем кіроўцаў. Анетта. Таллин. Все ж таки довго так буде. Боб. Ведаеце, як Роуан Аткінсон казаў пра гэта імя Боб. Паглядзіце, калі не, гэта ён казаў у Топ Гір. Калі ён быў у Топ Гір, вельмі смешна ў яго атрымалася. Так, ужываныя мы ўжо купілі, таму мы купляем новыя. О, а тут Сканія ёсць. 118. Ну, нехай будзе, добра. Уже не так. Хай будзе Таллин. О, дзеўчына будзе на белой ездзіць. На белым цягачы. Таллин. Добра, і тут мы купляем таксама белую. Добра, і 3 прычэпы. 3 прычэпы. Один. Так, другі. І третій. Добре. У нас засталося 530 000 євро. Так. І гэтага нам не хопіць. Гэта нам не хопіць на наступны гараж. Не, на сам гараж хопіць. Вось, і нават на гэтае, на цягачы хопіць. Але ўсё ж таки мы не будзем гэтага рабіць, мы гэта заставім на наступны раз, таму што мы будзем на наступным разе адвозіць гэтыя цягачы Volvo, і мы атрымаем за гэта вельмі добрую, вельмі чаканую нашу дасягненне, гэтую пазначку, якая будзе ў стыме. Калі што, у нас у стыме ўжо гатова і зроблена. Зараз я адкрыю, чакайце. Открываем Library, Eurotrack, і вось яна. У нас на сённяшні дзень 24 з 87 атрыманых дасягненняў. Гэта вельмі добра. Яшчэ нядаўна было менш за 20, вось, а ўжо сёння 24. А гэта значыцца, што заўтра, не заўтра, прабачце, заўтра субота. Мажліва ж такое, што я і стрыміць не буду, бо, як я ўжо казаў, у мяне даволі много дзяцей і хочацца з німі пабыць. Вот, я их вельмі люблю, таму увесь час, які я маю вольны для іх, я для іх аддаю. Вось, што тычыцца суботы ці нядзелі, малаверагодна, што мы будзем стрыміць, а вось з панядзельніка мы зноў пачнем. Вось, і я паспрабую ўсё для вас гэта захаваць і паказаць. Вось, як бачыце, зараз мы тут дойдем до гэтай Volvo Truck Lava.
напрыканцы, вось яшчэ раз паўтару, слухайце, кожны стрым паўтараю, і ўсё ж такі хачу яшчэ раз прыгадаць. Ёсць дасягненне Pathfinder. Па ім трэба адкрыць 100% мапы, і мяне вельмі турбуе тое, што будзе лічыцца за 100%. Гэта трэба будзе кожную базу адкрыць з кожным завулачкам і так далей, ці дастаткова праехацца толькі па галоўных трасах, галоўнай шашы, якая аб'яднае сабе тут некаторыя гарады, і гэтага хопіць. Вось гэта мяне вельмі цікавіць. Калі вы ведаеце, то калі ласачка напішыце мне гэта ў каментарах. Але калі не, то глядзіце, да, подписывайтесь на мой канал, і разам з вами мы аб гэтым даведаемся, што для гэтага будзе трэба, тому што калі мы будзем разглядаць мапу, я вам пакажу, і там ёсць па аддзельных, па асобных краінах падлік. Вось мы гэтак, я лічу, што давядзем адну з краінаў да 100%, і тады будзем ведаць, ці трэба адкрываць усе базы, ці не трэба гэтага рабіць. Так, а дзе ж гэты Volvo Truck Lava? Volvo Truck Lava. Pathfinder, Ferryman, Exceptional Nautic Canoe, Cattle, Volvo Truck Lava. Вось гэтае дасягненне мы атрымаем на наступным стрымы разам з вами. Ну што, на сёння хіба што гэта ўсё. Я буду скончваць на Евротрак сімулятары. Я яшчэ паспрабую, так, яшчэ час дазваляе. Я яшчэ пастрымлю гадзіну якую танкі. Мне трэба зараз адпачыць. Пайду вып'ю нешта смачнае, з'ем таксама нешта карыснае. Але для вас я зычу усім, хто глядзеў ці онлайн, ці ў запісы мой стрым сённяшні. Зычу, каб у вас сёння дзень склаўся як мага лепш. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Няхай у нас складзецца ўсё добра. Дзякую вам вялікі за прагляд, дзякую вам вялікі за ўвагу. Усяго добрага. Пакуль.